Дарагія, магчыма, хтосьці з вас памятае урывак Евангелля. Вось быў Езус, было некалькі апосталаў, і адна з маці апосталаў, маці сыноў Зеведеевых, калісьці Езуса спытала, ці можна, скажи, чтобы сии два сына мои сели у тебя один по правую сторону, а другой по левую, в царстве твоем. Тут, конечно, есть глубокая интерпретация этого урывка, что это было связано с укрыжаваннем Езуса, с многими іншымі пытаннямі. Але калі папросту паглядзець на гэту такую простую просьбу маці, каб яе сыны у нябесным валадарстве сели по правую и по левую сторону. По правую и по левую сторону от Иисуса. Дорогие мои, поднимите руку, кто бы так само хотел бы так Иисуса попросить. Как ваши дети, мужа, внуки, сели по правую и левую сторону от Иисуса Христа в небесном валадарстве с ним были. Дорогие, что тут не могу зразуметь вашей нерашучасти. У нябесным валадарстве, знаете, жыццё заканчивается, начинается зусім іншы час. Мы сустракаем Езуса, и там в нябесным валадарстве сядзіць Езус, цар, и каля яго стаяць іншыя апосталы таксама, и сярод іх ваши дети. Вы такого не хочете? Скажите, кто хочет, поднимите руку. О, наконец-то. Хорошо. Далее, дорогие мои, а теперь наступное питание я хотел бы задать. Ось подняли руку теперь уже нарешті многие. А кто бы хотел, как ваши дети стали святарами и сестрами законными? О, намного меньше. У чым тут питание? Сегодня мы молимся, сегодня неделя доброго пастора, и мы молимся от покликания. Мы прочитали сегодня Евангелие про Иисуса как доброго пастора. Прочитали такое Евангелие. И тут у нас складывается в образ доброго пастора, магчыма святара, які такі добры, лагодны, вядзе авечак, вядзе сваю паству. Гэта вельмі важныя і добрыя вобразы, да? Але калі мы глядзім на гэты ўвесь вобраз, калі мы на яго глядзім, увогуле, і калі мы увогуле паглядзім на нашу штодзённасць, ось, калі б пажадаць, каб хтосьці з нашых дзяцей стаў святаром, да, то якія якасці павінны быць? Якія якасці звычайна мы бачым у святароў, да? Якія якасці? Некаторыя, можа, скажуць, увогуле, хто такія святары, чым яны асаблівым чынам адрозніваюцца, да? Чым яны асаблівым чынам адрозніваюцца, ці чым яны прыватныя, да? Можа, хтосьці заўважыць, гавораць па польскай мове, на польскай мове гавораць, ці, можа, якісь мудрыя рэчы, можа, расказваюць у касцёле. Адны жывуць, чорную адзежу носяць. Якія яшчэ рысы, да? Моляцца, наверное, шмат. Шмат ці не шмат в касцёле, на самом деле, мы бачым, што моляцца, да? І калі падумаць, вось, калі б выбіраць кагосьці на кандыдата ў святары, то якія павінен мець рысы гэты кандыдат у святары? Напэўна, ён павінен быць, напэўна, такі набожны, вельмі шмат такі маліцца павінен так прыгожа, горача каля алтара стаяць з ручкамі такімі, павінен бацькоў, напэўна, слухаць, усё слухаць павінен, вельмі такім добрым павінен быць такім кандыдатам. Так гэта ці не? Это вялікае пытанне. Так гэта ці не? І тут з'яўляецца праблема ў тым, што калі мы чытаем Евангелие, да, мы звяртаем на гэтыя рысы, гэты добры пастар, такі лагодны, добра так абращаецца з авечкамі. Паглядзім, чытаем чытанне, і тут гавораць пра Езуса. Ён ніякага граху не меў, ні аднаго дрэннага слова на іншых не сказаў, не зласловіў. Увогуле, такі
вельмі вялікі такі мірны быў, такі міратворац. І калі мы толькі на гэтыя рысы звяртаем увагу, мы не заўважаем самых важных рэчаў. І цяпер пагляньце, калі мы гаворым увогуле пра святароў, то такія святары, яны першую чаргу наследнікі апосталаў. Апосталы, калі мы гаворым пра святароў, гэта тыя святары, гэта наследнікі апосталаў, якія ўладу апостальскую пераймаюць, якія заданні апостальскія пераймаюць. І хто былі апосталы? Давайте паглядзім, хто былі апосталы. І апосталы былі хто? Рыбакі. І паглядзім, якое жыццё было у гэтых рыбакоў, у апосталаў. Яны хадзілі рыбачылі дзень і ноч, вельмі шмат цяжка працавалі. Мы калі чытаем розныя ўрыўкі Евангелія, адна за другой урывак, там яны бура, там яны тонуць, вельмі небяспечная праца, Яны рызыкуюць усюды жыццём. Калі, уявіце сабе, калі Езус выбраў самых набожных фарысеяў і равінаў, ці распаўсюдзілася царква, ці распаўсюдзіўся бы каталіцкі касцёл? Напэўна, не, я думаю. І калі мы чытаем Павла, напрыклад, Павел апостол, Павла апостола читаем. Вы ведь знаете, что в соревновании по бегу много участников, но только один становится победителем. Поэтому бегите так, чтобы получить награду. Каждый участник при подготовке к состязаниям отказывается от всего и делает это ради получения тленного венка. Мы же стремимся к венку нетленному. Поэтому я не бегу бесцельно и не бью кулаками в воздух. Нет, я тренирую свое тело, подчиняю его себе, чтобы, возвещая Евангелие другим, самому не оказаться недостойным награды. Калі мы паглядзім, які быў Павел, ён быў сапраўдны спартсмен, сапраўдны атлет, сапраўдны духоўны воін. Ён усю палавіну Рымскай імперыі прайшоў з пропаведзю, з прапаведваннем. І на самай справе гэта сапраўдныя рысы апосталаў. Гэта сапраўдныя рысы святароў. І калі мы молімся пра новыя пакліканні, сёння нядзеля добрага пастара, мы павінны маліцца пра новыя пакліканні. Мы павінны маліцца пра такія пакліканні, пра такіх святароў, пра такіх змагароў. Гляньце, таксама і Пётр кажа: калі чыніце дабро і терпіце, то маеце ласку Бога, бо вы для таго пакліканыя. Чыніце дабро і терпіце. Пакліканне апостала, пакліканне святара цярпець. Калі мы далей глядзім, мы прачыталі сённяшні Евангелие, прачыталі пра добрага пастара, прачыталі пра злодзеяў. Яшчэ аднаго радка, мне здаецца, тут не хватае, калі мы яшчэ адзін радок прачыталі. Добры пастыр аддае сваё жыццё за авечак. Гэта пакліканне аддаваць сваё жыццё. І у мяне былі пэўныя часы, канешне, калі разважаў ісці на святара ці не, у часы школьныя, калі я глядзеў на звычайныя рысы, можа, нармальным людзям здаецца святара, канешне, не асоба сильно хацелася становіцца святаром. І аднойчы я трапіў на рэкалекцыі ў Росі, у Родненскай вобласці. Там быў такі отец Руфус Перейра, адзін індус. І калі ён толькі ўваходзіў у касцёл, пачыналі крычаць дэманы. Калі ён толькі ўваходзіў у касцёл, пачыналі крычаць. Гэта былі жудасныя рэкалекцыі. Бо потом праз малітву, праз святую мшу, праз адарацыю, праз яго малітвы столькі вызваленняў было. Столькі было вызваленняў. Дарагія маі, гэта пакліканне святара. Вызваленне гэтага свету ад зла. Вызваленне гэтага свету ад зла. І у нас у семінарыі быў такі духаўнік, это 155 сантиметраў ростам, такі отец Авель, яго звалі. І ён таксама вельмі часта прапаведаваў задача святароў вызваленне гэтага свету ад зла. І гэты святар 17 гадоў быў душпастырам цюрмы ў Германіі. Як тут мы маем парафіі, так ён кожны дзень хадзіў у цюрму
і меў душпастырства з заключенымі. Ён бачыў, якое вялікае зло людзі упутаныя знаходзяцца пад гэтай уладай, і ён казаў, галоўная задача святара вызвалення гэтага свету ад зла. Калі мы глядзім на нашага пробашча, то мы таксама гэта адчуваем, гэту галоўную задачу святара вызвалення гэтага свету ад зла. І дзе гэта зло знаходзіцца? У нашым розуме, сэрцы, духу. Якім чынам мы адчуваем зло? У спакусах, у цяжкасцях, якіх мы перажываем, безумоўна, у атаках злога духа. Да? І, дарагія мои, калі я у 2017 годзе, перад тым, я яшчэ не ведаў, што я сустрэнуся з біскупам Олегам і буду тут семінарыстам для Віцебскай дыяцэзіі, я паехаў на ігнацыянскія рэкалекцыі, і яны былі ў кароткім фармаце, яны павінны былі служыць для прыняцця рашэння важнага. І ігнацыянскія рэкалекцыі звычайна маюць 4 тыдні, а ў мяне кожны дзень амаль быў тэма аднаго тыдня. І апошні дзень там прапаноўваецца медитацыя, разважанне над такім пэўным становішчам. Уяві сабе, што адзін кароль збірае войска. Кароль збірае войска і запрашае цябе пайсці ў паход. І ён кажа, калі ты пойдзеш у гэты вайсковы паход, ты будзеш мець усё тое, што маю я. Калі я буду мець добрую ежу, ты будзеш мець гэтую добрую ежу. Калі я буду галадаць, ты будзеш галадаць. Калі я буду спаць у цёплым пакоі, ты будзеш спаць у цёплым пакоі, але калі я буду спаць на зямлі, ты будзеш спаць на зямлі. Ці пайдзеш ты за мной? І гэты кароль, гэта Езус Христус, які хоча заваяваць гэты свет для славы нябеснага Айца. Ці пайдзеш ты за мной? Гэта было вельмі такая глыбокае для мяне перажыванне гэтай медытацыі. Я помню той дзень, гэта канец Аўстрыі, там яшчэ вялікія горы. Я пайшоў на вялікую гару, 1500 метраў, гэта яшчэ цяжка было. Вельмі такая асаблівая сітуацыя была. Можна сказаць, глядзеў на гэты свет, вось як гэтыя каралі прыходзяць, стаяць, вось тую зямлю нам трэба захваціць для славы нябеснага Айца. Ці пойдзеш ты за мною, да? І для мяне гэта была вельмі важная медытацыя, і там я прымаў рашэнне, так, Езус, хачу пайсці за табой, каб захапіць гэты свет для нябеснага Айца. І, дарагія мае, калі мы молімся цяпер за пакліканні, мы павінны маліцца, каб Айцец падняў сярод нас гэтых воінаў, гэтых апосталаў воінаў, якія будуць захапляць гэты свет для нябеснага Айца. І як для гэтай малітвы вельмі падыходзіць адзін верш з прарока Іаіля. Ён там гаворыць: «Провозгласите об этом между народами, приготовьте к войне приготовьте к войне храбрых, пусть выступит, поднимутся все ротоборцы. Перекуйте оралы ваши на мечи и серпы ваши на копья. Слабый пусть говорит, я силен. Спешите и сходите все народы окрестные и соберитесь туда, Господи, веди Твоих героев». Дорогие мои, мы павінны молиться об гэтых мужных, об гэтых герояў, каб Айцец падняў сярод нас. Дорогие мои, калі мы читаем яшчэ гэтыя словы про добрага пастора, пастор кто такі? Пастух. Ёсць авечкі, ёсць пастух. У нашых уяўленнях гэта нічога такого сильно особеннага, да? Але ў тыя часы пастуху трэба было на самом деле ад разбойнікаў і ад ваўкоў абараняць гэтых авечак. І калі мы чуем
у другіх месцах прытчы, што гэты пастух пакідае 99 авечак, ідзе за адной запутанай. Мы цяпер знаходзімся ў часе, калі амаль кожная авечка знаходзіцца пацеранай. І гэтыя пастыры, аб якіх мы молімся, яны павінны шукаць кожную авечку, за кожнай авечкай ідці, вызваляць яе з путаў зла. І, безумоўна, далей я разважаў і маліўся, што азначае быць святаром, што азначае быць святаром. І, канешне, напрыклад, ад усяго сэрца любіць Езуса Хрыста можна і так, ад усяго сэрца, не будучы святаром. Таксама можна пры нейкіх умовах маліцца аб вызваленні нават для некаторых людзей ад розных духоўных цяжкасцей, не будучы святаром. І на самай справе быць святаром гэта асаблівае пакліканне. І гэта асаблівае пакліканне, і, дарагія мае, я хачу вас прызваць да навяртання. Да якога навяртання? Наша малітва аб пакліканнях павінна стаць эфектыўнай і шчырай. Якім чынам яна павінна стаць эфектыўнай і шчырай, дарагія мае? Як мы можам маліцца абстрактна, дай Божа нам святароў у нашай краіне, не жадаючы, каб Бог падняў святароў з нашых сем'яў і з нашых пакаленняў? З маёй сям'і я не хачу, каб Бог паднімаў святароў, каб Ён даваў маёй сям'і святароў, а я хачу, каб так дзе-небудзь у Беларусі ці ў якім-нибудь іншым свеце. Гэта не шчырая малітва, дарагія мае. І поэтому я запрашаю вас на гэтага сапраўднага навяртання шчыра пачаць маліцца, каб Бог падняў з канкрэтна вашых сем'яў, ці ў гэтым пакаленні, ці з вашых дзяцей гэтага пакалення, ці максімум з унукаў, каб Бог прызваў святароў. Дарагія мае, у Індыі, у Керала, гэта вельмі набожны рэгіён каталіцкі Індыі, там вельмі шмат католікаў. Там быць католікам значыць быць сапраўды католікам, веруючым кожны ходзіць кожны дзень на імшу, кожны дзень гаворыць ружанец. І у Індыі там, калі у гэтым наступным пакаленні тваіх дзяцей, альбо сярод унукаў няма ніводнага паклікання, гэта значыць, што Бог адвярнуўся ад нашай сям'і. Калі няма ні аднаго святара сярод маіх дзяцей ці унукаў, трэба ўжо ў гэтай сям'і клапаціцца і думаць, у чым трэба навяртацца. І паглядзіце, гэта закон на самай справе натуральны, бо у яўрэяў, у юдэяў першае дзіця мужскога пола, самае лепшае, трэба было прыйсці і поўнасцю пасвяціць Богу. Мы чытаем, што Езуса Хрыста таксама Марыя і Юзеф прыйшлі і пасвяцілі Богу, аддалі, пасвяцілі Богу. І, дарагія мае, гэта вельмі вялікая ласка, калі ў нашым раду, у нашых пакаленнях ёсць святар. Вельмі вялікая ласка. Чаму? Бо праз тыя вялікія рэчы, які ён можа тварыць, якія вялікія? Не з-за таго, што ён сам святар, не з-за таго, што ён якісьці асабліва дастойны, а з-за таго, што ён святкуе святую імшу, за то, што ён святкуе Еўхарыстыю, за то, што у яго руках адбываецца перамяненне Езуса Хрыста, і гэтай ласкі заходзіць на мінулае пакаленне, на мінулы род і на будучы. Мы, дарагія мае, вельмі кароткадумныя. Мы першую чаргу мы не думаем пра наша будучае жыццё ў небе. То есть мы жывём толькі гэтым светам, мы не думаем, што ў нас ёсць яшчэ жыццё ў небе. І другое, мы замала думаем пра наступныя пакаленні. Часта на нашых дзецях мы рэалізуем тое, чаго нам не хватала ў жыцці. Ад нашых унукаў мы ўжо спрабуем узяць якосьці задаваленне, суцеху. А калі мы паглядзім, тут я прыводзіў прыклад караля. Каралі, якія будавалі замкі, якія ведалі, што іх дынастыі ёсць. Калі мы чытаем розныя прыклады прарокаў, не прарокаў, а патрыярхаў у Старым Запавеце, яны думалі пра дзесяткі, сотні пакаленняў наперад. Яны думалі пра сваё патомства на некалькі пакаленняў наперад. І калі мы думаем пра наша
калі мы хочам, каб Бог благословіў наша пакаленне наперад не толькі да нашых унукаў, а нашмат далей, мы павінны маліцца, каб Бог у нашым пакаленні, канкрэтна у нашых сем'ях, паклікаў святароў. І, дарагія мои, хто такія святары, мы толькі узгадалі, гэта апосталы, гэта тыя, якія асаблівым чынам хочуць аддаць сваё жыццё для Езуса Хрыста. Тыя, якія хочуць асаблівым чынам аддаць сваё жыццё для Езуса Хрыста. І калі мы будзем маліцца, каб кожная з нашых дзяцей стала апосталам, і так ад шчырага сэрца, так, то вам будзе потым сказана такая дрэнная навіна. Бо Бог кажа, не ўсіх я прызываю да святароў. Калі мы вымалім 100 апосталаў у нашай парафіі, такіх адданых, з гарачым сэрцам, Бог з іх выбера 10, і іх 10 установіць святарамі, пакліча на святароў, а астатнія 90 яны будуць нясці апостальскае служэнне розным іншым чынам. Але тады ён дасць нам надзею, што, магчыма, не з нашых дзяцей, але, можа, з унукаў, ён уздыме, пакліча святароў. Мы маем у гэтым годзе святарскія пасведчанні з глыбокага праз некалькі тыдняў паклікання з нашай парафіі. Дарагія мае, я веру 100%, што у глыбокім, у гэтай парафіі ляжыць намнога большы патэнцыял, і можам мець такія пасведчанні паклікання з глыбокага кожны год, 100%, калі мы пачнем шчыра маліцца. І калі мы навярнёмся. І ці гэта проста такія словы, ці гэта проста воздух, хачу прывесці вам прыклад, вельмі канкрэтны прыклад у сягонняшнія часы. Калі я быў у семінарыі, да нас прыязджаў адзін дзедушка, гадоў 70 з Амерыкі. Но дзедушкі ў Амерыкі выглядаюць трошкі інакш, чым у нас. Ну, нармальны мужчына. І ён заўважыў, што яго звалі дзедушка Дэвід Крэйг, і ён заўважыў, у ягонай парафіі уже 65 гадоў не было ніякіх пакліканняў. Пасля адной імшы яму так за гэта забалела сэрца, ён выйшаў пасля імшы на амбонкі і сказаў: дарагія мои, давайте зробім адзін дзень, вось адзін дзень, у нас не было столькі пакліканняў, адзін дзень з утра да вечара зробім адарацыю і прыйдзем і кожны будзе маліцца толькі за адно пакліканне. Адно пакліканне, дай, Господі, нам адно пакліканне. І прыйшло, аказваецца, у гэты дзень на працягу дня амаль 160 чалавек з парафіі на працягу дня і маліліся ад паклікання. На працягу месяца прыйшлі да святара да пропушча 3 маладых хлопца і сказалі: мы хочам стаць святарамі. 3 маладых хлопца. І гэта сведчанне распаўсюджвалася вельмі шмат ужо па ўсім свеце, і з'явілася такая як акцыя адарацыя за пакліканне. І ў тыя часы, яшчэ 10 гадоў назад, не было пачці ні адной адарацыі у той дыяцэзе. Цяпер яны маюць 6 капліц свечнай адарацыі, непрерыўнай адарацыі, 6 капліц. І адзін тыдзень у месяц у гэтых капліцах моляцца цэлы тыдзень толькі за пакліканне. І ў кожнай парафіі з дыяцэзіі ёсць як мінімум адзін дзень, дзе дзень і ноч прыходзяць парафіяне і моляцца за пакліканне. Якія плады з гэтага? У 2017 годзе у США было пасвечана 600 святароў. Там пачынае узраджацца касцёл. Было пасвечана 600 святароў. Уявіце сабе, не прайшло 5 гадоў малітв, як Бог пачаў узнімаць сярод нас святароў, з нашых сем'яў. І па гэтаму, дарагія мае, хачу вас прызваць, каб асаблівым чынам на гэтым тыдні малітвы за пакліканне, мы знаходзімся цяпер у ружанцовым месяцы. Ёсць гэта асаблівая малітва ружанцам. Мы маем яшчэ адзін дзень адарацыі для тых, хто прыходзіць з утра да вечара маліцца на адарацыю, на вечнай адарацыі, 2 дня. Розным чынам мы можам пачаць маліцца, каб Бог узняў. У нашай краіне гэта вельмі абстрактна, вельмі шмат. Давайце маліцца, каб Бог прызваў воінаў, апосталаў, святароў з нашых сем'яў, з нашых пакаленняў. І я веру, што Ён адкажа.
плодотворным нашей молитвы.